Гэта мой прадзед, Хаўтаў Саламон Хаджы Мусаевіч. Нарадзіўся ён у 1909 годзе ў сяле Дзуарыкаў паўночна-асетынскай аўтаномнай савецкай сацыялістычнай рэспублікі. Пасля школы ён вучыўся ў Маскоўскім інстытуце геадэзіі і картаграфіі, дзе пазнаёміўся са сваёй будучай жонкай Ангелінай. У 1938 годзе ў іх нарадзілася дачка Галіна. Пасля заканчэння інстытута ён з сям'ёй адправіўся ў горад Дербент на экспедыцыю. Восенню 1941 года яны пераехалі ў горад Кіштым Челябінскай вобласці. Там ён добраахвотна пайшоў на фронт. Загінуў ён 20 красавіка 1944 года ў баях за Днестр. Пахаваны на сельскіх могілках села Спея Бендерскага раёна Малдаўскай Савецкай сацыялістычнай рэспублікі. Зараз гэта село Спея, якое знаходзіцца ў Прыднестроўскай Малдаўскай рэспубліцы. Гэта ягоны брат Хаўтаў Мурадзі Хаджы Мусаевіч. Нарадзіўся ён у 1914 годзе. Пасля школы ён вучыўся ў Маскоўскім педагагічным інстытуце. У 1939 годзе ён паступіў на ваенныя курсы ў горад Ленінград. Там ён атрымаў званне лейтэнанта. Па рэкамендацыях кіраўніцтва ён быў накіраваны ў Адэскае пехотнае вучылішча, дзе быў камандзірам роты курсантаў. Вайна яго застала ў горадзе Адэсе. 10 лістапада 1941 года ён атрымаў раненне ў ногу і ўжо пасля аперацыі не мог удзельнічаць у ваенных дзеяннях. Пасля вайны ён працаваў дырэктарам школы. Атрымаў медалі за адвагу і за доблесную працу ў Вялікай Айчыннай вайне. Памёр ён у 1983 годзе. У яго засталіся дзве старэйшыя дачкі Людміла і Земфіра, якія, на жаль, ужо памёрлыя, і сын Шавкуц. Яшчэ ў іх былі браты Абаніко, Альбек і Джаріхан. Абаніко прайшоў усю вайну, ваяваў у Венгрыі і Аўстрыі. Пасля вайны атрымаў медаль за адвагу. Памёр у 1973 годзе. Альбек і Джаріхан, на жаль, не засталіся ў жывых. Яны памёрлі падчас ваенных дзеянняў.